Добрый вечер, поважанное спадарство. Меня звать Зміцер Міцкевич. Вы глядите программу без аккредитации. И сегодня мы с моими коллегами, як звычайно, подведем вынікі тыдня и обмеркуем найбольш цікавыя темы, якія были на парадку дня. У тым ліку вогненны спіч Церцеля, рэпрэсіі супраць пенсіянераў, санкцыі Еўросаюза и барацьбу супраць нацыянальных сімвалаў, якую вядзе дзеючая ўлада. Сёння моими гостями будут Алина Рудзіна, супрацоўніца прэс-клубу. Прывітанне, Аліна. Кастусь Шыталь, блогер з Парафьянова, які умее расказаць пра рэгіянальнае жыццё так, што вам захочацца сарвацца і тут жа паехаць да яго ў госці. Прывітанне, Кастусь. Добрый вечер. І Пётр Рудкоўскі, дырэктар Беларускага інстытуту стратэгічных даследаванняў. Добры вечар, Пётр. Добрый вечер, прывітанне. Пачнем абмеркаванне нашае мы, напэўна, з самага актуальнага, вось з таго, што фантамас разбушаваўся. І учорашні спіч містера Церцеля на гародня Азоце, я нават не ведаю, як ахарактарызаваць. Зараз мы на монтажы выведзем самыя цікавыя моманты. Мы рыхтаваліся нават да замежнай інтэрвенцыі, прыкрытай гуманітарнымі мэтамі. Рыхтуемся і цяпер. У перспектыве ўсё будзе добра. Цяпер чакаюць, што ў сакавіку-красавіку ўсё будзе кепска з эканомікай. Чакаюць і самі гэта набліжаюць праз санкцыі. Польшчы выдзяляюцца грошы, каб узарваць студэнцкія калектывы і рабочых. На забастоўкі грошы будуць выдзяляцца. Мы ведаем, праз каго яны будуць ісці. І все гэтыя падрыхтоўкі да замежнай інтэрвенцыі. І вось чарговыя гэтыя там канспіралагічныя тэорыі пра то, што мы знаходзімся на раздзеле свету. Маўляў, да нас тут збіраліся інтэрвенцыю праводзіць. Маўляў, палякі нешта рыхтуюць. Ну і самае цікавае тут, гэта, канешне, вось гэтае абяцанне мачыць в сарціре. Вось гэтая цытата Пуціна, ну і агулам вось гэтая рыторыка, нібыта мы тут да вайны да нейкай рыхтуемся. Як кажа кіраўнік адной з краін, недалёка будзем мачыць у сарціры. Жыцці супрацоўнікаў ставіць пад удар больш не будзем. Будзем проста знішчаць. Мы рыхтуемся да вясны, ведаем, як будзе развівацца сітуацыя. Дзейнічаць будзем жорстка, справядліва, але жорстка. Будзем рыхтавацца да гарачай вайны. Не выключаем і такога варыянту пад відам гуманітарнай місіі. Гэта няпросты перыяд будзе 1,5–2 гады. Адразу ў спадара Петра хочацца запытаць. На ваше меркаванне, а вось самае першае, да, такое пытанне, гэта мэтанакіраваны зліў гэтай размовы, да, мэтанакіраванае такое запужванне, альбо гэта вось проста, скажем так, выпадковая рэч. І тут жа, на што агулам гэтая беседа праводзілася? Старшыня КДБ едзе да працоўнага калектыва, праводзіць з імі нейкую тлумачальную гутарку, ці што гэта, як бы, для чаго? Я не думаю, што гэта было запланавана, каб хтосьці адмыслова запісаў гэтую размову і пазней грамадству паказаў, што нібыта тут нешта адкрыўчае і вельмі важнае, каб усе гэта ўсвядомілі. Праводзіцца прафілактычная бяседа з самымі рознымі сегментамі грамадства, скажем, там Качанова едзе ва універсітэт размаўляць са студэнтамі, робіць гэта як умее. Церцель едзе вось да работнікаў Азот, таксама, каб паразмаўляць, патлумачыць палітыку партыі і заявіць пра тое, што ён валодае такой надзвычай цудоўнай інфармацыяй, і што гэтую інфармацыю варта ўзяць пад увагу. Як гэта ўжо яны робяць? Ну, гэта ўжо іншае пытанне. Але ва ўсякім разе тут паказвае бачна, што ёсць свядомасць таго, што грамадства змянілася, што з грамадствам трэба працаваць, што грамадству патрэбна інфармацыя, патрэбна нейкае там разуменне сітуацыі. Вось, ну і так, як умеюць, гэта робяць. Ну, умеюць, атрымліваецца так сабе, таму што тут жа ўзнікае іншае пытанне. Па-вашаму, гэта Церцель проста брэша? Ну, як у гэтай сістэме прынята, альбо ён рэальна верыць ва всю гэтую канспіралагічную лухту, якую ён там вярзе.
То бок пра ўсе гэтыя інтэрвенцыі, гэта вот просто спроба запужаць, альбо гэта рэальнае перакананне гэтага чалавека, што сапраўды навокал ворагі, і вось НАТО просто аж імкнецца атакаваць Беларусь дзеля таго, каб, напэўна, я не ведаю, адваяваць трафейныя станкі, якія дагэтуль на мазе стаяць. Доброе питание. Версия одна, что яны для сябе валодаюць інфармацыяй больш-менш адэкватнай, а на публіку спрабуюць вось такія канспіралагічныя казкі распавядаць, з тым разлікам, што значная частка аўдыторыі гэта прыме за добрую манету. Гэта одна версія. Другая версія, што увогуле унутры сістэмы, нават унутры такой ключавой для рэжыма сістэмы, як КДБ, просто згубілася, сцёрлася мяжа паміж прапагандай і інфармацыяй. Гэта цалкам таксама імаверна, па той простай прычыне, што калі на працягу доўгага часу, допустим, так, на працягу нейкага часу ёсць нейкае такое усведамленне мяжы, што пэўныя рэчы, там пэўныя байкі мы расказваем там на публіку, але самі, прынамсі, там валодаем больш-менш адэкватнай інфармацыяй. Але калі вельмі доўга ты распавядаеш гэтыя байкі, вось займаешся гэтай прапагандай, то гэта няўмольна гэта ўплывае таксама на увогуле падыход да любой інфармацыі. То бок такое змяшанне прапаганды і інфармацыі, оно пачынае быць таксама элементам іх унутранага анализу ситуации. Я подозраю, что увогуле унутры системы, унутры спецслужбаў ёсць вельмі сур'ёзная праблема інфармацыйнага характару, інфармацыйна-камунікацыйна. Это значит, что яны сапраўды кепска ўспрымаюць рэальнасць. Аліна, як думаеш, на што накіраваная вось гэтая рыторыка? Маўляў, мы тут устроім другую Венесуэлу, будзем страляць на паражэнне, мы ўвогуле не будзем думаць там ні пра якія наступствы. Як бы вось весь гэты жесткач, гэта для чаго? Тут я вообще хотела бы согласиться с Петром. Это действительно, это продолжение той же самой пропаганды Озаренко, например. Риторика практически там те же самые точки какие-то используются, триггеры. Вот, и здесь, да, запугивание, потому что Гродно-Азот показал себя достаточно так активно в забастовке, и рабочие продолжают присоединяться, предприятие очень важное, стратегически важное. И, я не думаю, что здесь есть какое-то просчитывание как бы будущего, да, здесь просто вот здесь и сейчас там запугать, оказать какое-то сиюминутное такое воздействие, как-то так. І як на твоё меркаванне выкарыстанне гэтых всіх штампаў можа быць успрынята людзьмі? Як чаканая рэакцыя ўладаў будзе адрознівацца ад сапраўднай рэакцыі, якую мы ўбачым у людзей? Вось па досведзе папярэдняй рэакцыі людзей на тое, што ўлады казалі ў такім ключы. Здесь, мне кажется, что он немного все-таки, как это говорят, не понимает целевую аудиторию, и если это срабатывает там у Озаренко, например, где-то там на БТ, а здесь я все-таки сомневаюсь в этом результате, но мы будем, наверное, видеть это по информации, насколько будут там люди опять-таки активно как-то выступать против и так далее. То есть он сейчас тушит пожар, да, вопрос, как он это делает. Мне кажется, что они уже сейчас в таком положении, что особенно не выбирают каких-то методов, просто используют какие-то старые проверенные. Кастусь, на ваше меркаванне, яны сапраўды тут могуць Венесуэлу устроіць? Ці гэта просто так пужаюць? Альбо гэта менавіта такая дэкларацыя рашучасці і магчымасці рабіць просто все, што ім пажадаецца? Вось таксама тое ж самае стаўленне да Тарайкоўскага. Мы, маўляў, яго застрэлілі за тое, што ён просто стаяў перад ОМОНам. То бок, маўляў, гэта мы яго застрэлілі таму, што можам. Я думаю, што ў першую чаргу гэта мела на мэце менавіта запужаць. Мы ж памятаем, колькі у кастрычніку міліцэйскія чыны казалі, што вось-вось яны пачнуць страляць баявымі патронамі. Дзякуй Богу, не пачалі. Таму я думаю, што ў першую чаргу гэта было накіравана на тое, каб запужаць.
Ну, а тое, што датычылася словаў Церцеля пра Тарайкоўскага, ну, дык гэта спроба як-небудзь адмазацца, кшталту таго, як казалі пра тое, што нібыта Роман Бандарэнка быў п'яны. Ну, тут чамусьці вырашылі сказаць, што ён нагла стаяў. Але тут вось што цікава. Іхняя ж афіцыйная версія сцвярджае, што Тарайкоўскі загінуў у выніку разрыву гранаты там светлашумавой. А тут вось гэты персанаж заяўляе ў адкрытую пра то, што яны яго застрэлілі. Прытым кажа, за што. Тут меня просто вось я трошки не разумею. Гэта сапраўды такі ўзровень кадраў, што чалавек нават ну, вось так рыхтуецца да такой сустрэчы і думае, што проста все ў гэтую лухту будуць верыць і ўжо абнаглелі да такой ступені, што нават не думаюць аб тым, каб версіі неяк супадалі. Як вось гэта ўспрымаецца на вашее меркаванне? Можно я, да. Ну, по мне, так это напрямую вот продолжение того, что делает Лукашенко, то есть часто противоречит сам себе. И вот это вот даже такое очень нарочито, я не знаю, как это сказать, обесценивающее там отношение, то есть вот это вот как бы путание фамилий, которое часто использует Лукашенко, да, как какая-то игра, то есть то же самое Терцель сделал. Но это вот очередной показатель вот этого циничного отношения. А опять-таки, я не думаю, что там особо кто-то заморачивается, чтобы там были одинаковые версии. Ну, так получилось, да, так сказал. Дарэчы, на рэгіянальным узроўні вось веряць людзі у рэгіёнах вось у гэтую прапаганду, якую несе Церцель там і агулам іншыя рупары. Знаходзіце на нейкі водгук у сэрцах людзей в рэгіёнах? Вось прыватнасці з вашай камунікацыі. У рэгіёнах я бачу дзве катэгорыі людзей, якія вераць прапагандзе. Па-першае, гэта старыя, якія глядзяць БТ і вераць БТ. Другая катэгорыя – гэта людзі, якія шмат гадоў жывуць і робяць сваю кар'еру, хай сабе невялікую, дзякуючы лаяльнасці рэжыму і выкананню загадаў. Ну, яшчэ ёсць такая, можна это назваць часткай другой катэгорыі, можна вылучыць як асобную, гэта людзі, у якіх сваякі служаць у сілавых структурах, асабліва ў АМОНе, ва ўнутраных войсках. Вось яны падтрымліваюць рэжым, яны часцей схіляюцца да таго, каб афіцыйную версію падтрымліваць. Вось тыя ж людзі, якія, ну, нейкі ўзровень кругагляду хаця б нават сярэдні ці вышэй за сярэдні па рэгіянальных мерках маюць, альбо тыя, хто не залежыць наўпрост ад лаяльнасці рэжыму, яны, канешне ж, не вераць і не вераць ужо даўно. Але не памятаю, хто гэтае апытанне там праводзіў, але хіба месяц ці паўтара месяца таму 10% даверу да дзяржаўных БТ, здаецца, вардамацкая кантора. Закранулі мы тут пытанне ўжо людзей сталога ўзросту, таму адразу перайдзем да другой тэмы наконт рэпрэсій супраць пенсіянераў. Гэта агулам што? На што ўлады гэта робяць? То бок зразумела, то, што дна няма, што мы лецім в нейкую бездонную прорву. Але ж нават стаўленне такое да фактычна сваёй ядзернай аўдыторыі, як Лукашенко яе называў раней, і тых людзей, якіх ён лічыў проста апірышчам сваёй падтрымкі. Кастусь, на вашае меркаванне, для чаго гэта робіцца і якія наступствы гэта можа за сабой пацягнуць? Улады паслядоўна паказваюць тое, што для іх няма нікога, ніводнай катэгорыі, ні ўзроставай, ні прафесійнай, ніякай супраць якой бы яны давалі паслабленні. Проснулся! Роты дивись! Не наши! Что не делать? Не можешь. Фашисты! Не трясай руками, не надо ничего делать. Фашисты!
То бок медыкаў саджаюць, медыкаў высокакваліфікаваных звальняюць, пенсіянераў саджаюць, спартоўцаў, это спорт, тая катэгорыя, якая была, ну, улюбёнай для Лукашэнкі, іх таксама саджаюць, нягледзячы на тое, што, ну, гэта там прывядзе да таго, што, ну, многія класныя беларускія спартоўцы перастануць заваёўваць медалі на міжнародных спаборніцтвах. То бок проста абсалютна няма такой катэгорыі насельніцтва, якая б, ну, карысталася б нейкімі палёгкамі ў плане рэпрэсій. Ціснуць усіх, хто выступіў супраць. Як такія з'явы абмяркоўваюцца в тым жа парафіянаве? То бок ёсць гэта ўвогуле на парадку дня там? Ёсць нейкая прысутнасць вось гэтых рэпрэсій агулам? Ну, калі паслухаць пра тое, пра што людзі размаўляюць, напрыклад, у крамах, ці там чакаючы аўтобуса ці цягніка, ну, асабліва не размаўляюць, болей людзей хвалююць там побытавыя справы, там, агароды, дзе што купіць, ну і так далей. Таму, ну, але ёсць, канешне, ну, значная частка людзей, якія актыўна цікавяцца грамадска-палітычным жыццём, то так абмяркоўваюць у вельмі рэзкіх словах. А агулам, як там пратэсны рух пажывае менавіта ў вашым рэгіёне? То бок адбываецца нейкі двіж, там, хоць у нядзелю ці ў суботу, там, заўважна, што нешта робіцца, ці, можа быць, нейкая партызанка сімвалічная? Ну, на правінцыі актыўны пратэсны рух удалося задушыць за 2 месяцы. Людзі масава перасталі выходзіць, таму што, ну, бывала такое, што выходзяць 20 чалавек, з іх 5 чалавек затрымліваюць. Ну, то бок, верагоднасць трапіць у изолятор, выйшаўшы на плошчу ў Глыбокім, была значна большай, чым верагоднасць трапіць, выйшаўшы на марш у Мінску. Таму перайшлі людзі на правінцыі ў партызанскі фармат, пастаянна кожны тыдзень дзесьці сцяг з'яўляецца, дзесьці графіці. Вось у паставах нядаўна крымінальная справа за графіці была. Ва ўсіх практычна гарадах людзі былі выйшаўшы на наступны дзень пасля забойства Бандарэнкі. Вось у Докшыцах 7 чалавек было арыштавана, у Глыбокім таксама былі затрыманні, адзін з удзельнікаў 17 сутак адседзеў у паставах, затрымлівалі. Ну, і даволі шмат людзей з малых гарадоў ездзіць на маршы ў Мінск. То бок пратэст ёсць, толькі, ну, ён такія перайшоў больш партызанскія, малалікія формы. Тут у аспекце да пенсіянераў мне цікавы яшчэ момант. Вось што могуць адчуваць тыя, не ведаю, людзі, напэўна, якія гэтыя самыя рэпрэсіі праводзяць? Вось той же самы гоблін в балаклаве, які затрымлівае чалавека, які фактычна ему ў бабулю годится. Это невозможно никакой психикой поддаться. Значит, меня хватает, я не могу даже сказать, сколько человек, потому что я при этом слышу из К, ну, то есть все, что можно, это они, наверное, так себя утверждают. У них других же ведь слов нет. В черном такой, без опознавательных знаков. А раньше немножко Людмилу Игоревну схватили, сбросили ее бусик. Меня, а не бусик, на пол бросили, бусики. Аліна, на твоё меркаванне, вот ёсць там увогуле нейкае разуменне таго, што яны робяць? І як агулам гэта патлумачыць вось з такого человечего подхода, с человечего пункта гледжання? Тут скорее, наверное, нужен какой-то, не знаю, взгляд профессионала-психолога, может быть, или психиатра, потому что, ну, с точки зрения всех нормальных людей, которых мы там считаем адекватными, да, это уже, ну, как мы говорим постоянно, дна нет, и мы просто не можем представить, что этот человек там чувствует и чувствует ли вообще. И не можем никак оправдать эти действия. Но, ну, честно, я не знаю, и
я просто уже как бы каждый раз настраиваюсь на то, что просто ничему не стоит удивляться от этих действий, потому что ну, каждый раз уже просто поражаешься, ну, попираются какие-то абсолютно базовые вещи, и, ну, я ко всему уже готова, честно. Вось ты готова. А улады, мне цікава, готовы да такой рэакцыі людзей, калі яна здарыцца сіметрычнай у пэўны час? Спадар Пётр, на вашае меркаванне, што яны агулам чакаюць? Зразумела то, што яны хочуць запужаць людзей, каб гэтыя маршы скончыліся, але яны рэальна вераць у то, што гэта дапаможа, бо як бы ўжо колькі разоў досвед паказаў, што не працуюць падобныя метады. Значит так, есть начальство, топ-чиновники, топ-силовые чиновники, у которых арсенал методов не особливо богатый, и силой обставин, и силой их персонального або коллективного досвіду. В сенсі там пойти на такие вытонченные меры, так, поспробовать трансформовать этот авторитаризм у сингапурский вариант, альбо такі, як у Паўднёвай Карэі, там у свой час был калі, ну, там это трымалася грамадства под контролем, такие дробные там репрессии здараліся, але тым не менш пэўная частка свободы, асабліва эканамічнай свободы прысутнічала, і можна было вот у такім формаце аўтарытарным, але без жорсткіх рэпрэсіяў існаваць. Ну, але дзеля гэтага, ну, гэта вельмі складана зрабіць. У першую чаргу трэба прафесіяналаў займець у сваіх колах. Наш аўтарытарызм, які ёсць, такі ёсць, потому што тычыцца топ-чыноўнікаў, у іх вельмі вузкі, вельмі бедны арсенал метадаў, і вот такое неразборлівае пагалоўнае душэнне тых, которые выступілі супраць сістэмы, працягваецца. Ёсць спробы, хоць гэта вельмі складана будзе зрабіць з увагі на эканамічны крызіс, ну, нейкага задобрывання, там, дробнае там павышэнне пенсіяў ці павышэнне зарплатаў для бюджэтнікаў, нейкія такія спробы робяцца, але тут на працягу якогасьці часу утрымаць гэта будзе крайне складана. Дарэчы, мы паразмаўлялі ўжо і пра партызанку, і пра этычны бок дзеяння ўладаў, і таму якраз вельмі лагічным тут бачыцца абмеркаваць тое, што адбылося на гэтым тыдні ў вёсцы Крывошын Ляхавіцкага раёну, там, дзе, ну, я не ведаю, я люблю называць словы сваімі імёнамі, там, дзе мразі проста апаганілі помнік паўстанцам Каўстуся Каліноўскага, і вось я нават не ведаю проста, якімі словамі патлумачыць гэтую з'яву. Папрашу Кастуся адразу прарэфлексаваць на гэтую тэму. Для чаго, чаму і ці гэта азначае ўвогуле татальную вайну супраць всего беларускага, всего нацыянальнага? Ну, мы ўжо казалі пра тое, што няма для рэжыму такіх сацыяльных груп, якія б, ну, супраць якіх бы не наважыліся б яны весці рэпрэсіі. Няма таксама і каштоўнасцяў, такіх каштоўнасцях, як там тое, што гэта помнік гісторыі, ці там культурная каштоўнасць, ці там нацыянальная культура. Канешне, ну, мы не ведаем, хто там апаганіў гэты камень, можа, гэта там проста нейкія не надта разумныя мясцовыя жыхары па ўласнай ініцыятыве, ну, але, на жаль, такія паводзіны, ну, яны адабраюцца ў асяроддзі людзей, якія падтрымліваюць рэжым. Гэтая ненавісць і бескультур'е, яно падтрымліваецца дзяржаўнай прапагандай. Ну, і таксама гэтыя людзі, хто б гэта ні быў, яны ведаюць, што іх не будуць шукаць, і ім за гэта нічога не будзе. Аліна, як ты думаеш, вось гэта барацьба супраць усяго нацыянальнага, супраць нацыянальнай сімволікі, супраць увогуле нават вывешвання сцягоў у дамах людзей.
Да чаго яшчэ, па-першае, гатовы дайсці улады ў гэтым кірунку, па-твойму? І што гэта ў прынцыпе азначае? Гэта азначае тое, што сапраўды адбыўся гэты раскол у грамадстве, пра які Лукашенко шмат там талдышыў, столькі разоў паўтараў, а па выніку, выходзіць, зарабіў яго сваімі ж не самымі роўнымі ручкамі. Так атрымліваецца? Ну, я не верю в этот раскол. Я бы хотела все-таки верить, что это борьба с симптоматикой какая-то, не с, как они считают, не с болезнью, да, не с причиной болезни, а это уже такая очень поверхностная борьба. Я надеюсь все-таки, что у них не хватит сил на все проявления, потому что, ну, меня радует, например, размах этого движения. Я могу еще сказать, там, я наблюдаю в информационном поле, нахожусь как Минска, так и Бобруйска, откуда я там тоже родом, да, поэтому я про регион немножечко тоже знаю. Вот, я вижу, что люди, даже если они не участвуют там активно в маршах, партизанщина идет такая обширная, на любых уровнях. И я вижу это по городским чатикам в нескольких, вот в Минске и в Бобруйске я тоже состою, и как люди так очень целенаправленно и ладят какие-то там акции, делают символику. Ну, я не верю в то, что это можно потушить уже каким-то образом. Это слишком большой размах приняло. Ну и здесь, да, здесь вопрос еще в том, что у людей как-то появилась вот какая-то уже, если даже не было, то появилась какая-то сакрализация там, символики, да, то есть уже... А с той стороны нам, ну, не могут ничего предложить. То есть, и, по сути, красно-зеленая государственная символика, она ее там, у нее нет никакой уже там смысловой нагрузки, и ее, если можно сказать так, имидж, он, ну, то есть искусственно поддерживается той же самой пропагандой. Но, к сожалению, это опять вернемся к вопросу, насколько пропаганда воздействует на людей и как в том числе в регионах, у меня есть своя собственная боль. Это я регулярно должна разговаривать со своей мамой, которой нельзя причислить как бы к лояльным режиму, но тем не менее она такая колеблющаяся. Ей нужно, она читает, к сожалению, каким-то образом ее выносит на ссылки там, на Беларусь сегодня. Вот. И мне постоянно приходится с этим работать. Если я могу постороннего человека там, забанить, и я не буду даже там, об этом беспокоиться, то с мамой я не могу так поступить, правда? Поэтому мне приходится методично отрабатывать все ее претензии, там, исторические какие-то, то есть к символике. Если она посмотрит очередную какую-то там передачу, где ей расскажут о том, что «Могутный Боже», там, это гимн националистов и нацистов, да, то есть мне приходится делать ей подборку ссылок и объяснять, и сказать просто: ты послушай, что в этом тексте, ну, что тебя беспокоит, что тебе не нравится. И я понимаю, что, ну, эта работа, она должна проводиться, то есть там, с родными. Ну, слава богу, говорю, с теми людьми, у кого есть доступ к интернету, кому можно сделать какой-то такой набор материалов дать, это, в принципе, работает. И люди, у которых присутствуют какие-то хотя бы зачатки критического мышления, которые способны воспринимать информацию и ну, просто заинтересованы в том, чтобы разобраться, это работает. Ну, со всеми остальными, вот ядерная аудитория, как бы, ну, это уже другой вопрос. Спадар Пётр, тут у мяне цікавае пытанне ў гэтым дачыненні. Па-вашаму, наколькі ў гэтай барацьбе супраць нацыянальнай сімволікі важная воля вышэйшага кіраўніцтва і наколькі в той жа момант важная воля маленькіх выканаўцаў?
Мы часто абгаворваем гэтае пытанне, мне просто вельмі цікава пачуць розныя меркаванні вось в розных сферах наконт таго, што адбываецца. Па-вашаму, тут больш такой прыватнай ініцыятывы, альбо гэта все-таки цэнтралізаваны загад цалкам знішчыць все тое, што гэтая ўлада лічыць нейкім варожым ці, так бы мовіць, ідэалагічна неправільным? Там прыватная ініцыятыва, яна час ад часу здараецца. Нават яшчэ у перыяд, калі не было такой адвергнай установкі, што вот гэтыя фашысцкія сімвалы трэба там прымаць з нашых гарадоў, двароў і ўвогуле гэта трэба забараніць. Ну, то час ад часу здараліся выпадкі, калі па сваёй ініцыятыве там ці некая там пажылая спадарня, ці яшчэ нейкі там адстаўны военны хадзіў там па сваёй ініцыятыве, зрываў. Але гэта адзінкавыя выпадкі, я тут моцна перакананы, што гэта не было масавым. Ну, гэта нармальна, калі там 9 з капейкамі там мільёнаў чалавек, ну, то там будуць здарацца самыя розныя пазіцыі і стаўленні. Тое, што апошнія там месяц-паўтара дзеецца, гэта у першую чаргу цэнтралізавана. Гэта ёсць адвергны зверху загад, папросту усе магчымыя службы пастаўленыя на ногі. Далёка не ўсе, значит, не ўсе, гэта можа нават мала сказана, большасць, хутчэй за ўсё, гэта робіць неахвотна з тых самых структураў Міністэрства надзвычайных сітуацыяў. Тое ж самае, я перакананы, што шмат і ўнутры міліцыі гэта вельмі радыя былі проста пазбавіцца гэтага дурнога абавязку там. Ну, але, канешне, тут загад ёсць загад, і яго выконваюць. Кароче, ну, гэта адвергная кампанія. Кастусь, а наколькі рэгіянальныя ўлады, вось в прыватнасці ў вашым рэгіёне, увогуле схільныя такую радыкальную палітыку падтрымліваць, і такое, ну, рэальна такі экстрэмізм у дачыненні да нацыянальных сімвалаў? Ці ёсць у іх вось рвенне там проста знішчаць? Вось возьмем выпадак з тым же самым помнікам. Гэта рэальна можа быць проста такі загад мясцовага кіраўніцтва, які не залежыць ад чагосьці цэнтралізаванага? Вось можна сабе такое уявіць, што мясцовыя чыноўнікі будуць настолькі лютаваць, альбо наадварот, яны будуць у цяперашняй сітуацыі бліжэй да народу і яго чаканняў ды памкненняў? Ну, я не думаю, што яны ў сваёй масе будуць старацца аглядацца на народ, бо дзесяцігоддзямі вучыліся аглядацца толькі на вышэйшае начальства. Ну, вось уразіў мяне выпадак некалькі дзён таму ў паставах. Чалавек на сваім прыватным падворку вывесіў сцяг, і да яго ў хату прыйшлі міліцыянты. Жонка ягоная была, ад'ехаўшыся, не было яе дома. Ну, а чалавека гэтага забралі ў изолятор, двое дзяцей дома адны засталіся. Там дачка спрабавала здымаць затрыманне на мабільны тэлефон, міліцыянты на яе гыркнулі, напалохалі. То бок, ну, не аглядаюцца, калі загад прыходзіць, то яго выконваюць, і ну, нейкага сораму, чтоб яны саромеліся б гэта рабіць, ну, неяк не заўважаюць. То бок звычайны феадалізм у 21 стагоддзі. Ну, на шчасце, мы ведаем, што феадалізм доўга не жыве, вось у нашыя часы, і такое стаўленне рана ці позна закончыцца. Ну, я думаю, што гэтыя людзі яшчэ пабачаць, што значыць адказваць за свае дзеянні. На маё меркаванне, будзе ім яшчэ адназначна весела. Перайдзем да фінальнай ўжо на сёння тэмы. Санкцыі Еўрапейскага Саюза ў дачыненні да 29 фізічных асобаў і 7 юрыдычных асобаў, тых, хто падтрымлівае рэжым Лукашэнкі і яго самую непасрэдную жыццядзейнасць. Ну, гэта яўна не тое, што хацелі б мы ўсе тут бачыць, і не выглядае на тое, што гэты санкцыйны спіс можа на нешта рэальна паўплываць. Вялікае расчараванне шмат у каго. Агулам, чаму такія слабыя санкцыі? Самае галоўнае, ці здольны ЕС увогуле ўвесці нейкія эфектыўныя і шырокія санкцыі супраць дзеючага рэжыма? Спадар Пётр, у першую чаргу гэтае пытанне, канешне ж, да вас. Значит, сами по себе санкции
ну, фактычна ніколі не прывялі да змены рэжыму. Ну, у якасці нейкага такого дадатковага штуршка часам яны маюць сваё там значэнне. Але гэта таксама віламі па вадзе пісанае. Тым не менш, ёсць дзясяткі, сотні, тысячы іншых юрыдычных асобаў і бізнес-кампаніяў, которые там моцна не звязаныя з Лукашэнкам, з яго атачэннем, але которые так вагаюцца, у сэнсе там нейкія там эпізадычныя сувязі могуць быць, нейкая там эпізадычная падтрымка можа быць. Вось тое, што якім чынам на іх ментальнасць, на ментальнасць кіраўнікоў гэтых кампаніяў уплываюць вот гэтыя санкцыі, вот гэта больш істотна. Тут яшчэ другое пытанне было, ці сапраўды Еўрасаюз здольны ўвесці рэальныя санкцыі, сапраўды сур'ёзныя рэчы, якія б паўздзейнічалі на гэты рэжым, напрыклад, забаніць экспарт нафтапрадуктаў. Прыняць такое рашэнне было б складана з увагі на тое, што Еўрасаюз даволі такая скамплікаваная структура, і там дасягнуць адпаведнага кансэнсусу можа быць складана. Ну, але гэта не ёсць на мяжы такога магчымага, у сэнсе, калі сітуацыя будзе ў Беларусі пагаршацца у такім гуманітарным плане, калі гэтыя там насильства, зверствы там будуць працягвацца або інтэнсіфікавацца, то гэта павышае імавернасць. Цалкам магчыма, што адным з наступных пакетаў санкцыяў могуць быць і эмбарга на нафтапрадукты, што будзе надзвычай балючым. Але я яшчэ раз вярнуся да раней прамоўленай тэзы. Вось гэтыя нафтавыя кампаніі, супраць каго яны не былі цяпер уведзеныя санкцыі, для іх цяпер вось важны сігнал на будучае, гэта значыць усвядоміць, якія страты можа быць падтрымліванне статус-кво. Слухайце, я думаю, шчыра кажучы, што ім проста пляваць, якія могуць быць страты і гэтак далей. У выпадку чаго наштампуюць новых люстраў і працягнуць рабіць тое, што робяць і цяпер, і нічога ім за гэта не будзе. Так выглядае гэта вось зараз выключна такім чынам. То бок, Аліна, як думаеш, рэальна сур'ёзнага чагосьці можам мы дачакацца, можам мы спадзявацца на тое, што, так бы мовіць, заграніца нам паможа? Ці ўсё гэта проста нейкія сімвалічныя рэчы, якія рэальна на сітуацыю ніяк не паўплываюць? С одной стороны, все равно, но с другой стороны, вот я вижу последнюю новость, что Синезис, например, попытается обжаловать решение санкций ЕС, потому что для него, видимо, это каким-то все-таки, в чем-то чувствительная ситуация. Вообще, я не верю в санкции, пока это не будет затрагивать там серьезных игроков на рынке. Все это как такие, подорожник, там, припарочки и так далее. Это образно говоря. Паважанае спадарства, на такой пессімістычнай крыху ноце мы заканчваем. Шмат такога рэалізму, але вельмі жорсткага у нас сёння было. Хаця ў той же самы момант мне здаецца, што і светлыя моманты ёсць, і нават не гледзячы на тое, што ўлады робяць все магчымае для таго, каб у нас з вами настрой толькі пагаршаўся, мы, канешне ж, ім в гэтым дапамагаць не будзем. Таму мы зараз падзякуем нашым гасцям. Вялікі дзякуй всім за гэта сённяшняе абмеркаванне. Вы, паважанае спадарства, заставайцеся з намі, глядзіце Белсат, будьце в добрым настроі, ведайце, што заўжды, нават у самым цёмным царстве знойдзецца праменьчык святла, які і асветліць всё яго і зробіць жыццё лепей і прывядзе да пераменаў да лепшага. Так што заставайцеся з намі, глядзіце Белсат. Гэта была праграма без акрэдытацыі. З вами быў Зміцер Міцкевіч. Добрага вам вечару і добрых, шчаслівых, спакойных святаў.